хата селяніна ў сярэднявечнай Італіі лічылася рухомай маёмасцю. То бок было нармальным проста ўзяць, разабраць сваю хату і перавесці яе на новае месца. Гэта, вядома, не ад добрага жыцця было, так, таму што ў гэты час там мы ў Італіі бачым вельмі шмат там павадкаў, усяго такога. Але сам сэнс таго, што вы ведаеце, мы прыдумалі, што людзі заўжды былі прывязаныя да зямлі, нейкія немабільныя, а яны літаральна лічылі сваю хату рухомай маёмасцю. Ці вось, напрыклад, ранняе сярэднявечча, такія жыхары вёскі Беладжо каля возера Кома, яны пайшлі ў суд 40 кіламетраў у Мілан, каб быць там сведкамі. І гэта не нейкі асобны выпадак. У сярэднявечнай Італіі, ранняй сярэднявечнай Італіі прычым, мы бачым і нармалізаваную гэтую практыку, што дзеці пераязджаюць там у суседнія вёскі за некалькі кіламетраў ад месца, дзе жылі іхнія бацькі. Вельмі шмат, напрыклад, шлюбаў паміж парамі, з якіх там людзі паходзяць з двух вёсак, якія ў некалькіх кіламетрах адна ад іншай. Людзі мінулага не былі ўвесь час прывязаныя да зямлі. Яны нармальна так падарожнічалі.